Вітаю ўсіх на канале Манеты банкноты Рэспублікі Беларусь. У сённяшнім відэаглядзе хацеў паказаць вельмі цікавы брак 10 копеек узору 2009 года, маскоўская чаканка, новы герб. Герб у нас змяніўся з 21 года. Тут у нас брак поўны раскол штэмпелю по рэверсу, ідзе вось тут поўны раскол, плюс такі вось мікравыкрашкі. Тут вот ёсць і тут таксама. Такія бракі купляюць да сваёй калекцыі. Хто знайдзе, можа звяртацца да мяне, магу набыць у вас. Давайте разглянем таксама аверс. Вось тут бачна новы герб, які змянілі ў 21 годзе. Ну, таксама ёсць вот тут маленькі раскол штэмпеля, но ён амаль і не заўважны. А на сёння хацеў бы з вами развітацца. Калекцыянуйце і шануйце сваё. Да сустрэчы!